Адкуль уся гэтая беларуская гіперфіксацыя на бульбе? Задолбали своей картошкой! Чаму у нашай гісторыі гэта знак бяды? Да чаго у гэтай гісторыі кус, смерч, блатны жаргон, савецкае войска? Мы канал «Загляне солнца». Давайте сёння разберемся з чарговым феноменам нацыянальнага самапрыніжэння. Невелічкая абвестка і пачнем глядзець гэты відос. А наш праект адной са сваіх мэтаў ставіць мацаванне нацыянальнай беларускай годнасці. Мы не народзіс, не рускі са знакам якасці. У нас багатая гісторыя, на якой можна будаваць свой гонар. Калі вам таксама хочацца ганарыцца сваёй датычнасцю да Беларусі, можна стаць нашым супорцем. У гэтым таксама шмат годнасці. Беларусы самі вырашаюць, які контент ім глядзець. І ў гэтым працэсе ні ад каго не залежыць. Адпаведныя інструменты ёсць у апісанні гэтага відоса. Дзякую вам вялікі за падтрымку. Мы будзем працягваць даваць вам нагоды для захаплення нашай краіны. На ўсіх гэтых святах бульбы, якія праводзяцца і тут, і там, можа скласціся адчуванне і ўражанне, што першага беларуса адкапалі па восені на градках у бульбянніку. Что жыццё мінае, а бульба застаецца, бо яна вечная. Все ж бульбочкой питаемся, поэтому что тут плохого? Ничего плохого нету. Што бульбу нам падарыў Пётр I, але яму прыпісваюць насамрэч усё на свеце. Выдабыў агонь, прыдумаў тытунь і далей па спісе. Усё гэта бздура. Радзіма бульбы — Америка. Ёй не менш за 14 000 гадоў. Калі так, дык бульбашы — гэта індзейцы з надвозера Титикака, а не мы. Дарэчы, сярэдні беларус тую бульбу наўрад ці б еў. Яна чорная, а часам і ў форме морквы. Там, у Амерыцы, з ёй сутыкнуліся гішпанцы. Пасля ў якасці трафея на кантынент, на наш кантынент, яе прывезлі піраты Фрэнсіса Дрейка. У Европы гэта прынялі так сабе, бо незразумела, як яе тую бульбу спажываць. Зверху грызці ці знізу яе грызці, шмат хто плюс труціўся, бо еў тупа кветкі. Чортаў яблык, так казалі, бо той яблык пад зямлёй знаходзіўся. Першай еўрапейскай краіны, якая перайшла на бульбу, стала не ВКЛ, як бы нам хацелася ці не хацелася, а Ірландыя. Бедная і перанаселеная выспа мела траблы з харчаваннем. Нармальны хаўчык збіралі брытанцы, а пакідалі мясцовым толькі бульбу. Там гэта стала монакультурай. Вынік праблемы са здароўем, а апафеоз — бульбяны голад 1845-49 гадоў, калі з 8 мільёнаў ірландцаў памёр 1 мільён, а яшчэ 1,5 мільёна з'ехалі ў Штаты. То бок, ірландцы — нашыя браты па няшчасцю, але пасля мы раскажам, як яны з гэтага ўсяго лайна выбраліся. У нас жа бульбу пачалі вырошчваць ад Аўгуста III. Гэта другая палова 19 стагоддзя. Раней была зрэдку як делікатэс на магнацкіх сталах. Прыгонны селянін сустрэў яе натуральнага рожа. Вырошчваў толькі пад прымусам. Да нас яно ўсё прыйшло з Прусіі, бо там Фрыдрых Прускі прыдумаў сабе карміць бульбай сваю агромістую армію. Нават у 1812 годзе, нібыта ў гістарычных маштабах, вось учора гэта было, ці нават пад сярэдзіну 19 стагоддзя бульба ў нас не дамінавала. Людзі вырошчвалі жыта, гарох, чашавіцу, рэпу, буракі, моркву, цыбулю, пастарнак, а танцавала рыба з ракам, а петрушка з пастарнакам. Пастарнак, а недзе збоку пару градаў той самай бульбы. Дарэчы, чаму нашых продкаў з ВКЛ называлі бацвіннікі? Адказ вельмі просты. Всё пайшло ад буракоў. Прычым з намёкам, што людзі ядуць найперш бацвінне тых буракоў, а не самыя карняплоды. А вось бульба пачала рэальна пашырацца ў сярэдзіне і другой палове 19 стагоддзя. Прычым з двумя опцыямі. Найперш, каб гнаць з яе гарэлку. І толькі ў другую чаргу, каб карміць сялянскія сем'і ў галодныя гады. Прычына — рэзкі рост насельніцтва, якому патрабавалася есці. У 1860-е годы Гарадзенская губернія займала першае месца ў расійскай імперыі па колькасці перапрацаванай на спірт бульбы. Гэты бок быў першасны. Усе беларускія губерніі давалі 25% агульнага збору бульбы ў імперыі, агромістай краіне. Бо землі так сабе, але гэтая культура тут можа урадзіць. Першасна яе перараблялі ў гарэлку, а не ў дранікі. Што да кухні, то бульбы ў нас не больш і не менш, чым у габрэяў, палякаў, літоўцаў і латышоў. Нават калі казаць пра дранікі, то там гэта такая самая традыцыйная справа. У палякаў, напрыклад, гэта
пласкі землячаны. У літоўцаў бульвіна і блына. У латышоў яна таксама есть. У украінцаў таксама есть. Дыруны называюць іх украінцы. І гэтак далей. То бок, бульба сапраўды ўвайшла ў народную кухню, але не ад добрага жыцця. Гэта атрымоўваецца знак бяды, калі няма чаго іншага есці. Так, бульба дапамагла беларусам перажыць жудаснае 20-е стагоддзе з войнамі і голадам. Адсюль багацце назваў, эпітетаў і цэлая бульбяная анатомія. Картопля, картофля, картопель, бараболя, бульба. Дарэчы, бульва у нас першасна называлі тапінамбур, гэта земляная груша. Урэшце тэрмін гніляк. Му пабралі і папоелі гнілякоў у войну. Так казалі на Жыткавічыне. Гэта калі вясной капалі мінулагоднюю бульбу на палях. Сумны такі бульбяны фальклор. Казюлька – гэта вочка на бульбе. Галушка – гэта яблычка на бульбянніка. У картоплі на носе много вочак. Будзе картопля ядрэна. Гэта такая прыкмета народная. А сам куст, калі што, гэта бульбяны корч. Ну і асобныя сарты бульбы як супергероі. Морганка, Воршаўка, Ольхоўка, Адрета. Ну, короче, целый сусвет Марвела только про бульбу. Да, а кто ж? Конечно. Конечно. Але які сусвет Марвела без галоўнага антыгероя? Амерыканскі этнамолог Томас Сэй упершыню ў 1824 годзе апісаў 10-палосага жука, які паядаў дзікі паслён. Сам жук мексіканец па паходжанню. У 1830-х гэты мексіканец пераключыўся на бульбу, і гэта быў сапраўдны дызастр. Бо калі з ім не змагацца, той з'ядае 100% пасеваў. Ёсць у яго такая суперздольнасць. У Еўропу каларадскага жука завезлі нібыта яшчэ ў 1840-х годах. Па іншай версіі, у першую сусветную. Амерыканцы затаварылі свайго агента-мексіканца ў Порт-Бардо ў Францыі. Пасля Другой сусветнай вайны той канчаткова рассяліўся і адчуў сябе гаспадаром у Еўропе. На гарадзеншчыну, пра якую мы ўжо сёння шмат разоў казалі, той самы жук трапіў у 1949 годзе. Ну, то бок, упершыню ён узгадваецца ў 1949 годзе. А гэтая зараза мігруе і можа зрабіць за сезон аж на 400 кіламетраў. Улады ў той час былі заняты іншымі справамі, саветызацыяй і калгасамі, а жук не спаў і рабіў сваю кепскую працу. Урэшце, на пачатку 1950-х жук сапраўды стаў масавым на тэрыторыі Беларусі. Пра яго загаварылі на Львоўшчыне, Берасцейшчыне, Гарадзеншчыне і ў Літве як пра самую натуральную напасць. Міністр сельскай гаспадаркі дакладаў пра жука на імя Беры. Ну вось так все адбывалася. Жука аб'явілі амерыканскім агентам. Без жартаў. Гэта абсалютна сур'ёзная інфармацыя. Тыпу, амерыканскія самалёты рассеиваюць над нашымі палямі гэтую вось херабуру, каб наш народ галадаў. Фота арыентыроўкі жукоў насамрэч друкавалі на плакатах, у газетах, нават на карабках з запалкамі. Врага, потому что нужно знать в лицо. Першая назва амерыканскі жук, а не каларадскі. Ну і ў дадатак вораг міру, імперыялістычны забойца, пасланец з Уолл-стрыт. Дзяцей выганялі збіраць таго жука на палі, змагацца з варожай дыверсіяй. Але жуку было прыблізна ўсё роўна, бо ў 1960-х ён дабраўся да РСФСР, а ў 1980-х перабраўся аж на Заурал. Ну а там ужо ў справу ўключыліся хімікі і пачаўся мега-батл. Давайте адаб'емся. Окей, батл з жуком, гэта важна, але давайте вернемся да галоўнай тэмы. Скуль жа узяліся гэтыя бульбашы? Бульбаш. Ну, это белорус. Такой белорус. Прям любитель картошки. То бок, ну, назва, якую ўжываюць да нас. Пачнем з таго, што беларусы сабе бульбашамі ніколі не называлі. Няма такога слова ў нашых слоўнікаў. Калі знойдзеце, напішыце, калі ласка, у каментары і атрымаеце прыз. Зразумела, гэта будзе мяшок бульбы ад нашай рэдакцыі. Больш за тое, бульба не ўвайшла ў нашу літаратуру, ну, маецца на ўвазе раннюю. А гэта вельмі проста адсачыць па псеўданімам. Вось глядзіце, Мацей Бурачок. Ён жа Францішак Богушевіч, бацька нашай літаратуры. Бурачок – гэта самая іронія з таго, што беларусаў называлі бацьвіннікі. Пра бацьвінні і той самы халаднік, які пракаціўся недавно цэлым фэстам у Літве он адбыўся. Якуб Колас, ад жытняга коласа, зразумела, быў толькі адзін чалавек, Альгерд Бульба. Ён пісаў рэцэнзію на песні жальбы Якуба Коласа, і ніхто яго, апроч літаратуразнаўцаў, не запомніў. Карацей, каб бульба была рэальна ў топе тых страў, які мы спажываем, быў бы у нас, хутчэй за ўсё, Якуб Картопля
і Янка Драчон. Драчон ці драчонік гэта назва драніка на Магілёўшчыне. Гучыць вельмі цікава. Дык адкуль тады мы сталі бульбашамі? Ёсць тэрміны. Эндаэтнонім. Так, як людзі сябе завуць самі. Экзаэтнонім. Так, як завуць суседзі і іншыя народы. Дык вось, я прашу прабачэння, гэта яшчэ не апошняе. Каб вам канчаткова падвіснуць, ёсць яшчэ тэрмін этнафаулізм. Зняважлівыя назвы, якімі суседзі называюць твой народ. У немцаў у асноўным капусныя і каўбасныя мянушкі. Французы нешта там пра лягушак. Адзіны, хто чамусьці не абражаюцца, гэта вугорцы, якіх часам называюць гуляшнікі. Усе іншыя крыўдуюць, і гэта непрымальныя назвы. Тут мы вяртаемся да братоў па няшчасці, ірландцаў. Акурат іх называлі potato eaters. Пажирателі бульбы, як нейкая не вельмі добрая назва кіно. Горш толькі калі назавеш ірландца балотным пацуком, табе натуральна трындзец. Але ірландцам не прыйшло ў галаву рабіць з гэтага «Уау, які нацыянальны бренд», бо яны насперак прасоўваюць тэму «Fighting Irish», па-нашаму змагары. Яно перарасло ў шматлікія графіці, песні і гэтак далей. Ну, карацей, людзі прасоўваюць павагу да сябе і саміх сябе паважаюць. Гэта важна. І гэта сапраўды вызывае павагу. Ну і вось, бульбашы. Нават як абразлівая назва, яна позняя і даволі штучная, бо ранейшыя варыянты бацвіннікі ці мякіннікі. Вось што кажуць старыя расійскія слоўнікі. Мякіннік, хто ест мякіну, літвіны мякіннікі. Общее прозвище беларусов и пскавичей. Мякіну, то бок это шалупінне ад зерня у галодныя гады змешвалі з нармалёвай мукой, каб пекчы сурагатны хлеб. Адсюда і назва мякіннікі. Паводле Уладзіміра Даля, які склаў вядомы на Расіі слоўнік, беларусаў-літвінаў таксама называлі калтуны. Літвін – колтун. Ад хваробы, якая робіць з фрызуры нешта сабе падобнае на дрэды. Там гісторыя пра недахоп вітамінаў, і гэта ў выніку як цынга для валасоў. Таксама земляннікі, грабары, землякопы, беларусы-земляннікі. Нармальны такі каланіяльны набор прыніжэнняў. Але ніякіх бульбашоў у гэтым спісе у 19 стагоддзі яшчэ няма. А з'яўляюцца бульбашы толькі ў 20 стагоддзі. Причем довольно нечаканно з'является. Бульбаш, так называют белорусов жители других стран. Само слово с суффиксом на «аш» базово блатное. Есть такие словарь тюремно-лагерно-блатного жаргона Балдаева, Бялко и Исупова 1992 года выдания. Там читаем «Елдаш» – азиат, «легаш» – милиционер, «целкаш» – это про целковый рубль, а не про то, что вы подумали. Ну и урэшце, алкаш. Тут не трэба тлумачыць. Я его видел. У вас тоже дежавю. Алкаш. Сюды ж кладецца і бульбаш. Слово з паніжаным сацыяльным статусам, зняважлівае слово, з чым вас і віншуем, калі вы лічыце сябе бульбашамі і казыраеце гэтым на вуліцах. Шмат хто ў беларусаў з пакалення нашых бацькоў мог сутыкнуцца ўпершыню з гэтым словам у арміі. Узгадывае мовазнавец і дыпламат Пётр Садоўскі. Памятаю, як у першы ж дзень у вайсковай вучэльні ў Яраслаўлі, это было ў 1959 годзе, старшыня роты перад строем пракаментаваў геаграфію майго паходжання. Беларусія родная, бульба дробная, гнілая. А ёсць і такая версія. Бульбу ў вучэбках савецкай арміі чысцілі прыблізна ўсе. І эстонцы, і таджыкі. Але нашы хлопцы карняплод называлі па-свойму бульба. І яно тыпу смяшыла ўсіх астатніх сяржантаў русакоў. Так і пайшло. Бульбаш, як кляймо. І само слова нашы прывозілі з войска ў свае бешанковічы умоўныя ці маларыту і перадавалі па ланцужку па ўсім грамадстве. А рускія прывозілі слова да сябе ў Разань, Кастраму, і так яно ўсё і застасавалася. Беларус раўно бульбаш. Бульбаш – гэта наша мяжа, дэмаркацыйная лінія, якая назаўсёды аддзяляла нас ад хахлоў, маскалёў, лабусаў і пшэкаў. Я прашу прабачэння за гэтую цытату. Так узгадвае пра войска наш бард і паэт Сергей Соколаў-Воюш. Ёсць яшчэ адна версія, рамантычная. Тыпу на Палесе ў часы і пасля Другой сусветнай вайны дзейнічалі украінскія партызаны пад началам Тараса Бульбы-Бараўца. Поліска Січ яны называліся. Так называлася іх баявая адзінка і тэрыторыя заадно, дзе яны працавалі. І вось, калі на іх пачалі паляваць НКУС і СМЕРШ, ужо ў паваенныя гады у дакументаў стала мільгаць бульбашы. Тыпу па прозвішчы камандзіра, як махноўцы, пятлюраўцы, балахоўцы. Але і тут два варыянты. Бульбаўцы, тыпу норм,
А вось бульбашы гэта ўжо зневажлівы варыянт. Прыблатнёны такі, як і прыклеілі ў сваёй працоўнай перапісцы воргі, смерчаўцы. То бок і тут няма нічога пазітыўнага. У БСР беларусам тую бульбу па-усялякаму навязвалі і падавалі. У тым ліку праз літаратуру нібы замацоўвалі гэтае клеймо. Плюс розныя там загадкі, тыпу хлеб батюхна, бульба матухна, галоднаму і бульба суніцы. І яшчэ загадка. Стаіць дуб, а пад дубам дзеці. Адгадка гэта корч бульбы з бульбянятамі. Ну, скажыце, калі ласка, які яшчэ брэнд беларусам мог падсунуць тагачасны БСР? Ну, не крылаты жа гусараў, не Каліноўскага, ну куды? Мы канал «Загляне сонца». Давайте бульбянець разам. Трэба было нешта простае, каб беларус ведаў, то няшчасны беларус ведаў сваё месца. Бульба не нацыянальны гонар. Гістарычна гэта знак беларускай бяды. Навязаны так жа, як і тэкст гімну, напрыклад, сімвал пакоры ў дачыненні да суседзяў. Бульба ніколі не была галоўнай беларускай і толькі беларускай стравай. Мянушка бульбаш тупа каланіяльная спадчына, прычым мянушка зняважлівая, якая падкрэслівае нізкі сацыяльны статус ейнага носьбіта. Ок, розныя народы мелі розныя мянушкі, але чамусьці палякі самі сябе не назавуць пшэкамі. Літоўцам не прыйдзе ў галаву рабіць лабус-фэст, а украінцам выпускаць гарэлку там Хахляндія. У нас жа дзіўным, чароўным чынам уся гэтая гісторыя пра бульбу і бульба-шоу, якія на тую бульбу моляцца нібыта, стала брэндам, ну то бок антыбрэндам. Усе гэтыя водка-бульбаш, бульбяны фэст каралева беларускага стала, чэмпіянат па картохінгу, беларускае траебор'е, свята бульбы, ну і нарэшце бульбаш-хол, які паўстаў непасрэдна каля расстрэльнага лесу ў Курапатах у межах Менску. Ну, ўсё гэта, агулам, все, што я пералічыў, гэта натуральна проста свінства. Яшчэ раз. Беларусы, ведайце сваё месца або ў бульбу, або ў яму. Норм такі месседж, каланіяльны. Бульба – гэта все смачна, крута і прикольна. Мы ўдзячны бульбе за вельмі непростае 20-е стагоддзе. Хай яно ўсё будзе. Але беларусы-бульбашы – гэта не смачна, не крута і не прикольна. Гэта не наш бренд. Беларусы не круціліся вакол бульбы. Гэта мадэль чужая, придуманая суседнімі народамі-агрэсарамі, які прапануе нам у яе паверыць і стаць, ну, вось менавіта такімі, як комфортна ім, зручнымі і пакорлівымі. Мне застаецца нагадаць вам, што мы канал «Загляне сонца». Калі можете дапамагчы нам капейчаныя, усе адпаведныя інструменты ёсць у апісанні. Мне застаецца узгадаць ірландцаў, якія ўсё ж такі не патата eaters, а fighting Irish. Годны прыклад здаровага брэндынгу. Таму дзякуй за прагляд, дзякуй за донат і давайце беларусець разам.